170 гадоў назад у Злучаных Штатах Амерыкі пачаў друкавацца раман Гарріет Бичерстоун «Хаціна дзядзькі Тома» «Хижина дяди Тома». Let my people go. Spoke the Lord, bold Moses said, let my people go. If not, I'll smite your firstborn dead. Let my people go. Go down, Moses, way down in Egypt land. Hello. Раман пісьменніцы накіраваны супраць рабаўласніцтва ў Злучаных Штатах Амерыцы. Твор вызваў вялікі грамадскі резонанс і, як сцвярджаюць даследчыкі, паспрыяў грамадзянскай вайне ў Злучаных Штатах Амерыкі. Кніга стала самым прадаваемым раманам 19 стагоддзя і другой па продажу кнігай стагоддзя пасля Бібліі. У першы год пасля публікацыі была прададзена толькі 300 000 экземпляраў у Злучаных Штатах, 1 мільён экземпляраў прадалі ў Вялікай Брытаніі. Кніга – гэта цяжкая гісторыя пра рабства, пра нявольніцкія рынкі Новага Арлеана, пра адсутнасць права на сацыяльны статус і пра іншыя жахі каланіяльнай амерыканскай рэальнасці. Галоўны герой Том памяняе 3 гаспадары і пакажа, наколькі можа быць багатая душа ў чалавека, у якога нічога няма, ні маёмасці, ні грошаў, ні свабоды. Жанчына, якая змяніла гісторыю Злучаных Штатаў Амерыкі. Менавіта так сказаў Авраам Лінкальн пра Гарріет Бичерстоун. Пісьменніца скончыла жаночую семінарыю, муж падтрымліваў жонку і падзяляў яе ліберальныя позіркі. Акрамя сусветна вядомага твора, яна пісала паэмы, артыкулы, апавяданні, гімны і творы ў жанры нон-фікшн. Ну а мы дзякуем вам за ўвагу, напамінаем, не забудьте падпісацца на наш канал, цісніце падабайкі, пішыце каментары.